У эфіры «Пара», мае суразмоўцы для гэтай асаблівай гутаркі. Юрась Губарэвіч, Рух за свабоду, паплечнік Паўла Латушкі на выбарах у Каардынацыйную раду. Вітаю вас. Вітаю. Георгій Дзмітрук, Беларуская хрысціянская дэмакратыя, паплечнік Паўла Севярынца, спіс «Салідарнасць». Вітаю. І вось з чаго хачу пачаць: з працэсаў у Беларусі. Знялі кіраўніка генштаба Гулевіча, які быў супраць таго, каб беларусы ваявалі ва Ўкраіне, паставілі замест яго генерала Муравейку, які заклікаў прарубаць, значыцца, калідор у Калінінград, успрымаўся карыкатурна. І вось зараз это чалавек кіраўнік генштаба. Чалавек Вальфовіча, это пракрамлёўскі кіраўнік Рады бяспекі. І тут пад гэтыя падзеі Пуцін прыязджае ў Беларусь, а Лукашэнка, многія аналітыкі кажуць, што дажывае свае апошнія палітычныя часы, транзіт, не транзіт, прыбяруць Лукашэнку. Ну а Беларусь могуць чакаць вельмі кепскія сцэнары, якраз тыя сцэнары, пра якія мы казалі на «Пары». Гэта можа быць вайна, не здзіўляйцеся, калі ўжо улетку ці ўвосень у Беларусі пачне з'яўляцца буйны вайсковы кантынгент расійскі. І можа пачацца вайна, можа быць нават вайна больш жудасная, чым ва Ўкраіне. Тут жа яшчэ і ядравая зброя. Спадар Юрась, вы чулі сцэнар, які апісаў тут я. Што будзе ў Беларусі, да чаго нашым людзям рыхтавацца, як вы лічыце? Ну, рыхтавацца, на жаль, даводіцца да ўсяго, чаго толькі магчыма, бо улада, якая не кантралюецца людзьмі, яна непрадказальная. Улада, у якой ўжо там даўно паехаў дах, яна яшчэ і небяспечная. Але калі ацэньваць вось гэтыя падзеі, якія адбыліся са зменай кадраў у ваенным ведомстве, ну, я лічу, што наіўна было палагаць, што хтосьці з атачэння Лукашэнкі мае права не то што на ўласнае меркаванне, ну і нават на нейкую пазіцыю у дзеяннях. Хутчэй за ўсё, это просто звычайная замена аднаго чалавека на другого, і што ён рэгулярна практыкуе, каб кадры не застаивались. А тым больш ваеннае ведомство, якое, ну, найбольш безмоўнае, яно, у адрозненне ад сілавікоў, не здольна прадэманстраваць асабістую лаяльнасць на практыцы, не займаецца пошукам і пераследам ворагаў Александра Лукашенко, таму для яго як бы такое пятае кола ў цялезе. І візіт Пуціна хіба што таксама не варта ў этом же кантэксце разглядаць, бо калі і робяцца нейкія патаемныя рэчы, яны робяцца патаемна. Тут я не уяўляю сітуацыі, калі вось яны збяруцца разам в Менску, нават паедуць на нейкі палігон і там дружна двумя пальцамі кожны там націсне на чырвоную кнопку. Хутчэй за ўсё, калі падобныя рэчы рыхтуюцца, пра іх будзе мала што вядома, але ёсць пэўныя індыкатары, якія дазволяць адсачыць. Это нарошчванне ваеннай расійскай прысутнасці на тэрыторыі Беларусі, не толькі тэхнікі, там не толькі вось это эшалоны, нібыта замоўленыя, але першую чаргу асабовага складу, бо трэба будаваць заградатряды, каб накіроўваць беларускае войска у тую бойню, якую яно ісці не хоча. Ну, спадар Юрась, у 20-21 годах мы гадалі, а чаму так шмат, так часто Лукашенко ездзіць да Пуціна? Ну і некаторыя аналітыкі казалі: ну нічога, больш куды ім яшчэ ездзіць, нічога асаблівага. Аказваецца, рыхтавалі наступ на Ўкраіну. То бок да чагосьці Пуцін Лукашэнку схіляў. Таму я все-таки асцярожна да гэтага да ўсяго стаўлюся. Спадар Георгій, ну вашае меркаванне, чаго чакаць беларусам? Это стагнацыя, вайна, а маем яшчэ і ядравую небяспеку. Так, а ў многіх людзей пратэрмінаваны йод, ну што вы думаеце? Ну, я думаю, что нужно добавить к тому, что вы сказали, это ситуация с Гулевичем, Муравейко, нужно добавить того, что в России происходят похожие моменты и с Герасимовым, и Шойгу, и с их окружением. Но мне почему-то так подсказывает что-то сердце, что там больше связано с коррупцией. Я думаю, что там где-то таится беда, там где-то уходят куда-то деньги, там пытаются навести порядок. Я верю и уверен в одном, что триггером перемен в Беларуси может являться только одно – это экономика. И поэтому на страже экономики стоит, так усиленно стоит режим Лукашенко, режим Путина и так далее. Потому что они понимают, что и помнят о том, что в начале 90-х, конце 80-х, начало 90-х произошло. И тогда триггером была экономика, и сейчас. Ну няўжо вы думаеце, што эканоміка ў Расіі можа абваліцца ў найбліжэйшыя гады? Там жа ў гэтых алігархаў там куча гэтых мільярдаў, так? І нафту яны прадаюць там праз Індыю і в ЗША, і ў Вялікую Брытанію. Няма ў іх вялікіх праблем. Што там можа абваліцца? Будзем чакаць яшчэ 30 год, пакуль нешта абваліцца. Ну, вы знаете, это со стороны-то глядя. Ну, давайте посмотрим в цифры, которые складываются и там, и там. И мы не говорим о ВВП, мы говорим о доходе на душу населения. Мы говорим о том, что количество олигархов не становится меньше, а вот доходы, аппетиты становятся больше. И поэтому там и появляются такие междоусобицы между олигархами и так далее. Я полагаю, что это является большим триггером, который может сыграть и в России, и в Беларуси. Ну а калі эканоміка абваліцца ў Расіі, вы можаце сабе ўявіць, што адбудзецца ў Беларусі. Эканамічны жах. Выбары ў Каардынацыйную раду адбудуцца з 25 па 27 траўня, і Георгій Дзмітрук і Юрась Губарэвіч, атрымліваецца, палітычныя канкурэнты. І я прапаноўваю задаць вам адно аднаму пытанне. Юрась, ну я помню, ты второй в списке, где Латушко, да? Да, память добрая. Тогда у меня вопрос такой. Вы два срока там были, как я понял, и Координационная рада работала два срока не, без проведения выборов. Координационная рада работала. Зачем вам третий раз туда идти? Так, абсалютна слушна, што Каардынацыйная рада двух папярэдніх скліканняў, она была сфармавана не па выніках выбараў. І, адпаведна, як і любы орган, які фармуецца энтузіастамі, ну, шмат у чым добрымі, нармальнымі людзьмі, прафесіяналамі ў сваіх справах, але, на жаль, ён не будзе мець такой вагі, як абраны орган. Але калі пытанне пра мой асабісты ўдзел у працы Каардынацыйнай рады, так, я лічу, што это дало пэўны плён. У прыватнасці, асабіста я ініцыяваў працу па кадравым рэзерве, у тым ліку шмат чым тут ёсць і ўнёсак і Каардынацыйнай рады. Таксама удзельнічаў у працы камісіі па мясцоваму самакіраванню, па рэформе тэрытарыяльна-адміністрацыйнай для Беларусі. Это ўжо напрацоўкі на будучыню, і без наяўнасці іншых людзей, аднадумцаў, якія ўваходзілі ў гэтую камісію, наўрад ці нам атрымалась бы зрабіць нейкія такія ж сур'ёзныя крокі наперад, як мы зрабілі. Это і правядзенне канферэнцыі міжнароднай у Варшаве, гэта шэраг дакументаў, якія былі распрацаваныя, но гэта ўсё ў мінулым. Калі казаць пра будучыню, то я перакананы, што орган, які будзе сфармаваны па выніках выбараў, будзе мець значна больш магчымасцей для ўплыву на сітуацыю, і ўжо можна будет займацца не толькі законапраектамі, не толькі планамі нейкімі на перыяд пасля таго, як адбудуцца перамены, але і набліжэннем гэтых пераменаў. Вот дзеля гэтага менавіта я іду у Каардынацыйную раду, іду на гэтыя выбары. Я хотел бы просто добавить к этому вопросу. Я не получил ответ на то, что я хотел. Собираетесь ли вы лично инициировать снятие запрета на совмещение должностей в офисе, в КС и в кабинете? То есть это говорит о том, нужно ли вам еще больше власти, ну, больше портфелей нужно, или вам хватает того, что есть? Потому что я слышал от господина Латушко, что он говорил, что они придут и будут сразу инициировать Ну, внесение пытанне, так. правки. Пытанне зразумелае. На жаль, напэўна, Георгій не чуў пазіцыі Паўла Латушкі па гэтым пытанні. Ну, я магу яе коротко паўтарыць. Ініцыировать снятие запрету. Ну, я перакананы, што любыя запреты, калі яны не абгрунтаваныя, яны з'яўляюцца безглуздымі. І да пытання абгрунтаванасці. Ось Георгій, наколькі ведаю, ўжо не першы год жыве на тэрыторыі Рэспублікі Польша і меў магчымасць назіраць за мясцовымі палітычнымі працэсамі, і калі ведае, назіраў і адсочваў, он можа, напэўна, сказаць, кім на сёння з'яўляецца прэм'ер-міністр Польшы. Я магу адразу падказаць, ён з'яўляецца абраным дэпутатам польскага парламенту, як і шэраг міністраў. Тым не менш, яны ўзначальваюць кабінет міністраў. Тое ж самае можна сказаць пра іншых суседзяў Беларусі, пра Літву, дзе прэм'ерка таксама прадстаўляе партыю і была абрана ў парламент. Тое ж самае можна сказаць пра чэхаў, і такіх прыкладаў вельмі шмат. Я думаю, што у Георгія няма сумневаў, што названыя, згаданыя мной краіны з'яўляюцца дэмакратычнымі краінамі, якія саблюдаюць все працэдуры. Но не будзем пра гэта казаць, скажем пра сэнс. Напэўна, тут трэба шукаць таксама і нейкі сэнс, чаму менавіта Польша і Літва пашла менавіта такім шляхам. Таму што на выбарах, калі гэта не прэзідэнцкая рэспубліка, дзе адзін чалавек прызначае ўсіх, і прэм'ера, і міністраў, і тым ліку і парламент, як это ў Беларусі, а калі гэта дэмакратыя, то меркаванне большасці, якая падтрымала сваіх палітыкаў, павінна праводзіцца ў жыццё. Менавіта таму сфармуецца парламент, і парламент ужо пасля са сваіх шэрагаў, можа быць, і это будут і запрошаныя фігуры, но мае права і са сваіх шэрагаў абірае міністраў, абірае прэм'ера. І гэты прэм'ер, як правіла, прадстаўнік большасці. І менавіта пры такой раскладцы можна праводзіць рашэнні, якія былі закладзены ў перадвыбарчыя праграмы. Калі пайсці іншым шляхам, так як у Беларусі, калі прэм'ера прызначае невядома хто, хаця фармальна палатка прадстаўнікоў его зацвярджае, ну, мы атрымліваем той узор дэмакратыі, які мы маем в Беларусі. Вот я бы не хацеў, каб будучым каардынацыйным савеце мы капіравалі мадэль дыктатарскага режима Лукашэнкі. То есть, если я правильно понял, что вам нужна демократия, и КС вам понадобился для того, чтобы еще усилить фигуру Пал Палыча, при всем уважении к ним. Тогда я предлагаю по примеру Польши. Это уже некое такое бытовуха, как Да, разведение. Я думаю, что я дакладна патлумачыў, як працуюць дэмакратычныя мадэлі, а мы уже тут пераходзім на нейкія асобы. Ну, Нет, іншае прозвішча. Можа, будзе Дмітрук, калі ён атрымае большасць у гэтым каардынацыйным. Папулярны чалавек, спадар Юрый. Папулярны чалавек Павел Я Латушка, боюсь все гавораць. бонапартизма. Я боюсь бонапартизма. Я всю жизнь борюсь против диктатуры. Григорий, трэба было в блок номер 8, по-моему, там он так и называется. «Не трэба бояться». Не той блок выбарчы вы выбрали. А, то есть я за вас могу не бояться. То есть вы не будете инициировать увеличение еще полномочий и, например, как по примеру Пилсудского, который стал диктатором. Добра, не трэба Польши. за мяне дадумваць, што мы будзем, што мы не будзем. Давайте дачакаемся, літаральна некалькі дзён засталось, будуць вынікі выбараў, будуць рашэнні, які будуць прымацца дэмакратычнай большасцю. Спадар Георгій, а што вам не падабаецца? Як у прафесійным боксе. Пояс чэмпіёна света 5 паясоў. Чым больш, тым лепш. І нічога, ну, праўда, у гэтым выпадку абсалютным чэмпіёнам свету станавіцца — это ўжо дыктатура. А датычна адказу спадара Юрася, шаноўныя гледачы, ну, вы зразумелі, калі заходзім у Беларусь, вяртаемся, все падрыхтавана, мясцовае самакіраванне, кадравы рэзерв, правильно называю, так, спадар Юрась? Абсолютно. Маё пытанне да Георгія звязана таксама з выбарамі ў каардынацыйную раду. Як вядома, гэта плануецца прадстаўнічы орган, дзе палітыкі альбо тыя, хто ўваходзіць у выбарчыя спісы, яны будуць прадстаўляць інтарэсы сваіх выбарцаў. Вось мне б цікава было б даведацца, хто ваш выбарца. Можа быць, вы его зможаце неяк ахарактарызаваць. І таксама, на якую падтрымку ад сваіх выбарцаў вы разлічваеце? Які працэнт галасоў, дзякуючы ўдзелу вашых выбарцаў, вы плануеце атрымаць? Я сам являюсь правым христианским демократом. Поэтому, когда кто-то говорит «Дмитрук», сразу нужно понимать, за что он и против чего. Поэтому я правый, я христианский демократ. Это моя позиция не только для участия в выборах, не только для того, чтобы конъюнктурно, например, победить или разделиться на какие-то группы, захватить максимальное количество избирателей. Это моя жизненная позиция. Я абсолютно верю в это. Я отдал этому много лет жизни, идя за Павлом Северинцем. Поэтому все люди, которые придерживаются правой позиции, которые за частную собственность, против оголтелого капитализма, которые верят в демократию, которые доверяют прозрачности, сами прозрачны в своих действиях. И поддерживают таких политиков, эти люди будут голосовать за меня. Потому что я такой на самом деле. Поэтому таких много в Беларуси. Поэтому я не либерал в том понимании, в котором существует сейчас многие политики. Хотя либерализм, правый либерализм – это тоже часть нашей идеологии в экономике. Поэтому я надеюсь, что я сказал, кто является моими избирателями. Спадар Юра, Я чуў колькі, но, может быть, удакладняючае таксама пытанне. Пожалуйста. По этой традыцыі. Разам з тым у вашым блоку ёсць і левыя сацыял-дэмакраты, якія больш выступаюць за права асобы, за, ну, якіх калегі в Европе за падтрымку аднаполых шлюбаў. Нет, вы путаете с либералами. Но для социал-демократа это характерно. Добра, я спадзяюсь, что выбарца таксама это блытаць не будет. Но тым не менш за ролю дзяржавы в эканоміцы, што супярэчыць поглядам правых, за узмацненне падаткаў і гэтак далей. І ось ці тут для выбарцаў, якія паглядзяць, што такі абсалютна супярэчны разнапланавы блок, не ўзнікне нейкіх сумневаў, ці варта падтрымліваць тых людзей, якія часам знаходзяцца на супрацьлеглых палітычных пазіцыях? Основой взаимодействия христианской, белорусско-христианской демократии и Народной громады является меморандум, который мы заключили с партией Народной громады. Это партия Николая Статкевича. Вдохновителем это являются наши лидеры Павел Северинец и Николай Статкевич, которые всегда вместе сражались против режима. Они создали партии, лидеров посадились, но мы продолжаем их начатое дело. Суть нашего меморандума. Мы, кстати, меморандум предлагали всем подписать, в том числе и вам, Юрас. Я вам лично отправлял вам этот меморандум, который заключается в следующем. Друзья, для нас есть первостепенная важная задача. Мы хотим вернуть в Беларусь демократические прозрачные выборы под эгидой ОБСЕ. До этого момента мы можем с вами действовать как партнеры, убравши в сторону свои проблемы, я имею в виду идеологические нюансы, договорившись вместе поддерживать друг друга с целью достижения главной цели – Беларусь, демократия, прозрачность. Поэтому это объединяет нас вместе с Народной громадой. Мы подписали этот договор, уже скоро будет год тому. И мы предполагали, что будут какие-то политические кампании, в которых мы будем принимать совместное участие. Поэтому мы просим вас и приглашаем вас, Юрас, лично, как лидера движения, присоединиться к нашему меморандуму. И будем вместе решать проблемы белорусов. Будем идти вместе до того момента, доколе в Беларусь вернется справедливые, честные выборы, и мы вместе с вами приедем в нашу общую Брестскую область и вместе пожмем руки друг другу и нашим избирателям. Я вельмі боюсь, что мы будем вельмі доўга ісці до гэтага моманту, потому что в меморандуме не сказано як, сказано что, куды, это агульнага плана дэкларацыі, якія можа кожны палітык агучыць. Тут прарасійскіх за русский свет сярод нас няма. Нет, у нас все есть. Незалежнасці і свабодных выбараў, но ізноў вот у нашым блоку, адрозненне ад іншых, ёсць канкрэтны план дзеянняў. Я спадзяюсь, будзе яшчэ магчымасць яго агучыць у рамках этой праграмы. Адзіная завагу, якую хацеў бы даць, что, конечно, вот все тыя словы пра ідэалогіі, дзеля якіх выбарцы будуць галасаваць за першы блок, ну, калі хто падтрымлівае сацыял-дэмакратаў, калі хто падтрымлівае хрысціянскіх дэмакратаў і не бачыць супярэчнасці ў такой супрацы, в этом мемарандуме ідэалогіі адкінуты на далёкі план. Это значит, что, конечно, розніцы такой вялікай матывацыі для выбарцаў, прыхільнікаў ідэалогіі палітычных партый тут абсолютно я не бачу. Юрась, вы манипулируете. Когда люди договариваются ехать в одной машине в один город, это не значит, что они против друг друга. Они едут в одном направлении. Поэтому мы две разные партии, но мы договорились, что до какого-то момента мы будем ехать в одной машине. Мы не говорим о том, что моя идеология или чужая идеология лучше или хуже. Мы только говорим о том, что до момента возвращения выборов в Беларусь, честных прозрачных выборов до ОБСЕ, мы будем ехать в одной машине. Вот поэтому не передергивайте, я так не говорил, и тем более в меморандуме такое не написано. Ну, Павел Севярынец і Мікола Статкевіч рабілі разам справы, і гэта вядомы факт. Напэўна, гэтая традыцыя паўплывала і на гэты альянс перад гэтымі выбарамі. Спадар Юрась, ці маглі б вы так вось акрэсліць сцісла датычна вашай арыентацыі палітычнай? Калі казаць пра рух «За свабоду», то мы з'яўляемся правацэнтрыстамі. Мы створаныя як грамадска-палітычны рух пасля выбарчых падзеяў 6-го году, это уже можна будзе хутка 20 гадоў адзначаць. Калі ізноў такі ось это згадкі пра арыентацыі, такія магістральныя, як незалежнасць, дэмакратыя, правы чалавека, еўрапейскі выбар, то рух «За свабоду» хіба што калі не адзіная, то адна з першых палітычных структураў, якая адкрыта дэкларавала важнасць еўрапейскага выбара для Беларусі. Яшчэ калі это не было мейнстрымам, калі грамадства было падзеленае па гэтым пытанні, калі было страшна казаць пра адварочванне ад Расіі, як аказалася, это было абсалютна слушная і задоўга абдуманая пазіцыя, што нам трэба разварочвацца. Можна доўга спрачацца пра ідэалогіі, наколькі яны адрозніваюцца ў кагосьці, наколькі яны маюць значэнне для выбарцаў. Жыццё показала, што па вялікаму рахунку ідэалогіі, яны знаходзяцца на другім плане пасля таго, як людзі атрымліваюць адказ на асноўныя пытанні, якія іх хвалююць. А гэтае пытанне сёння ў Беларусі звязанае і першую чаргу з правамі чалавека, асабістай свабодай, недатыкальнасцю жыцця і свабодаў, магчымасцю жыць і выжываць, таму што ў таталітарнай дзяржаве і ў сферы прадпрымальніцтва все знаходіцца под кантролем. Гэта небяспека ўцягвання Беларусі в вайну. Это якраз то, на што мы зараз робім акцэнты, калі гаворым пра то, што рэжым Лукашенко павінен быць скінуты. І это то, чым актыўна займаецца другая частка нашай кааліцыі. Я тут кажу пра перыяд уже апошніх 3-4 гадоў. Гэта каманда Паўла Латушкі. У яе ёсць велізарная колькасць напрацовак і па пытаннях універсальнай юрысдыкцыі, па выдачы ордэраў на арышт тых катаў, якія мучылі беларусаў у засценках на Акрэсціна, на Жодзіна. Гэта таксама сотні, там, по-моему, порядка 300 чалавек, якія внесены в санкцыйныя спісы, персанальныя санкцыйныя спісы, дзякуючы таму, што каманда рыхтавала абгрунтаванне для гэтых персанальных санкцый для прадстаўнікоў рэжыма Лукашенко. Гэта рознага кшталту дапамога і палітвязням, і ваярам в Украіне, якая збіралася праз каманду Павла Латушкі, і на сферу культуры. Тут трэба сказаць пра дзейнасць музея вольнай Беларусі, які быў адчынены ў Варшаве, уже за некалькі гадоў прыняў порядка 16 тысяч наведвальнікаў, правёл порядка 300 імпрэзаў. Это ізноў адзін з, можа быць, дадатковых накірункаў, но вельмі важных накірункаў, бо калі беларусы знаходзяцца за мяжой, яны не павінны губляць сваю нацыянальную ідэнтычнасць. І тут абсалютна ёсць на што абапірацца, каб ісці далей. Выбары ў Каардынацыйную раду дазволяць узмацніць пазіцыі той каманды, якая ўжо зараз робіць справу і дасягае канкрэтных вынікаў. И хочу спросить у вас, Юрась, если вы правы, какое ваше отношение к значению семьи и к абортам? Когда начинается жизнь? С момента зачатия или с момента рождения? Два принципиальных вопроса, которые раскроют мне глаза. Действительно, вы правый или левый? Значение семьи. Ніколі не ведаў, што у Георгія шаноўнага ёсць паліталагічная адукацыя і што ён хаця бы там штосьці чытаў пра сучасныя палітычныя ідэалогіі. Але добра, не будзем, тут можна доўга спрачацца, бо маю свайго боку сумневы ў даставернасці ацэнак. Але пытанне прагучалі канкрэтныя. Я бы параіў Георгію звярнуць увагу на платформы палітычнай большасці еўрапейскіх партый, якія ўваходзяць у хрысціянска-дэмакратычны, дарэчы, саюз партый, які называецца Еўрапейская народная партыя. Дык вось, у тых партый абсалютна ліберальная, як лічыць Георгій, пазіцыі адносна сем'яў і адносна права жанчын на выбар. І рух «За свабоду» падзяляе меркаванне большасці. правацэнтрысцкіх партый, якія ўваходзяць у Еўрапейскую народную партыю. Я хочу повторить вопрос. Я просто Я даў ужо адказ. Меня не цікавіць паўторы пытання. Мы лічым, што жанчына мае права выбару, што жанчына — это не аб'ект нейкіх клерыкалаў, якія зачастую, не маючы ўласных сем'яў, будуць навязваць жанчыне, што і як ёй рабіць. Спадар Георгій, а ў мяне да вас пытанне. Вы па-руску размаўляеце. А ваше стаўленне ў Беларусі будучага, беларуская мова, адзіная дзяржаўная, рубам паставіць гэтае пытанне, што вы думаеце пра гэта? Да, конечно. Конечно, единая мовой должно быть у нас белорусская. Безусловно, я всегда был за, и БХД за, и солидарность за. Но наш белорусский народ мы приведем туда не насилием, постепенно придем. Так же самое вместе с белорусским народом и я перейду. Я уже со многими разговариваю, где нужно по-белорусски, но важным моментом является то, что мы понимаем, что белорусская мова – это безальтернативный вариант будущей Беларуси. Мы приведем туда, придем вместе со всем белорусским народом и плавно, постепенно переведем нас на белорусскую мову. Не насилием. Галоўнае, каб гэты пераход не адбываўся 120 гадоў. Ну, бачыце, шаноўная публіка, такая, ў прынцыпе, інтэлігентная ў нас размова, хоць мы ўжо зразумелі, што палітычныя канкурэнты бяруць удзел у праграме. Некалькі пытанняў ад мяне, правакацыйных пытанняў. Значыцца, датычна шкілета ў шафе, датычна размоў пра розных людзей, таму што вельмі шмат ёсць плётак, а дзесьці праўдзівая інфармацыя. Спадар Георгій, што гавораць часам пра вас? Што вы ў 2000-х годах, у пачатку 2000-х былі буйным бізнесоўцам, мелі справы нават з алігархамі, і што нібыта і сёння, што не можа вот такі чалавек не мець КДБшнай крышы, і сёння ў вас нейкія там фабрыкі, заводы ў Беларусі. Што вы скажаце на гэта? Но здесь нужно разделить вопрос на две части. Первое, имею я ли бизнес в Беларуси? Я уже отвечал и повторю еще раз, я его не имею. Я действительно много лет занимался бизнесом. До какого-то момента я занимался своим бизнесом. С, по-моему, 2004 года я стал работать на иностранные фирмы. Работал директором одной фирмы, работал директором другой иностранной фирмы, занимался разными различными проектами в Беларуси, инвестиционными проектами. С 2017 года я уже не работаю в иностранных корпорациях. Поэтому, если вы хотите сказать, что я бизнесмен, да, я много лет отдал бизнесу. И вы хотите задать вопрос, есть ли у меня имущество? Да, конечно, есть. Если вы задаете вопрос, есть ли у меня бизнес, связанный с КГБ или с какими-либо другими организациями на территории Беларуси, я отвечаю: нет, нет и нет. Спадар Юрась, маеце нейкія рэплікі? Верыце спадару Георгію? Я нет, не пракурор, каб ацэньваць праўдзівасць слоў ці шукаць нейкія доказы ці іх адсутнасць. Але я хочу сказаць пра сітуацыю сённяшніх дзён, што, канешне, это велізарная рызыка для тых, хто мае маёмасць Беларусі, бо прынамсі па членах нашага спісу прайшлись па ўсіх і заходзілі і спрабуюць накладаць арышты на маёмасць, нават тую, якая ім не належыць, дзе яны просто там прапісаныя ці нейкі час пражывалі. І калі будуць выбарачныя нейкія адносіны да прадстаўнікоў розных спісаў з боку беларускіх спецслужбаў, ну, напэўна, у частцы публікі гэта будзе выклікаць сумневы. Ну, добры метад для таго, каб гэтыя сумневы пасеяць, скарыстацца гэтымі тэхналогіямі. Спадар Юрась, маю да вас пытанне. Вярнуся ў 2020 год. Я проста меў прыватную размову на перадачы з Паўлам Северынцам. У тым ліку ён публічна на праграме выказваўся. Праграма была, ну, вось пра палітычныя працэсы ў Беларусі. Прыгадалі праймерыс, якія праходзілі да кавіда. Нагадаю, што тады беларускія дэмсілы, калі яшчэ на гарызонце і блізка не было Віктара Бабарыкі, ніхто і падумаць не мог, што з'явіцца такая фігура, праводзілі праймерыс, каб выбраць адзінага кандыдата на выбарах. Перамагаў, значыцца, Павел Севярынец, потым нагналі лукашэнкаўцаў, якія сталі масава за вас галасаваць. Ну и вот эта ситуация, ну и что вот вы успрынялі тую сітуацыю, што вот уявілі сябе лідарам дэмсілаў і Павла Севярынца расчаравалі. Что вы можете про это сказать? Я могу сказаць, што сітуацыя, гісторыя такая рэч, якая мае ўласцівасць да паўтарэння. Зараз мы якраз такі знаходзімся напярэдадні галасавання ў Каардынацыйную раду, дзе таксама маюць права прымаць удзел все грамадзяне Рэспублікі Беларусь, у каго ёсць адпаведны пашпарт. І можа скласціся сітуацыя, што хтосьці з выбарчых спісаў палічыць, што ў Беларусі арганізавана прыходзілі супрацоўнікі выканкамаў і галасавалі за іх канкурэнтаў. І можа скласціся сітуацыя, што па выніках падліку прадстаўнікі гэтых спісаў таксама не будуць мець стрыманасці, хлопнуць дзвярыма і кудысьці сыдуць. Ну, гісторыя, на жаль, паўтараецца. Як і в сітуацыі 20-го году, так і в сітуацыі 24-го году у нас няма тэхнічнай магчымасці залезці у галаву людзей, якія прыйдуць на выбары ці прыходзілі на выбары, і даведацца, за каго канкрэтна яны прагаласавалі. Можна дапускаць, што яны прагаласавалі і за мяне, можна дапускаць, што прагаласавалі за Мікалая Казлова, Вольгу Кавалькову ці таго ж Паўла Севярынца. То есть тэхнічнай магчымасці праверыць гэта не было. Тэхнічнай магчымасці таксама не было праверыць, ці гэта супрацоўнікі выканкамаў, ці не. То есть тут можна было строіць дагадкі. Но была палітычная адказнасць. Вот то, чаго ў нас не адняць, яна была ў кожнага. І хтосьці прыняў для сябе рашэнне сысці з працэса, нягледзячы на то, што фармальна правілы, я яшчэ раз скажу, фармальна правілы не былі парушаны. Так было прапісана на пачатку, што любы грамадзянін мае права прымаць удзел. Также прапісана і сёння, на самым пачатку выбараў, што любы грамадзянін Беларусі мае права прымаць удзел. Вот пытанне, ці хопіць палітычнай адказнасці ў сённяшніх удзельнікаў гэтых выбараў. Что интересно, вы знаете, что БХД было против того, чтобы Ковалькова стала кандидатом на праймериз. Партия была готова ее исключить, но не исключила. После этих праймериз реального победителя праймериз Павла Северинца, ну, я думаю, что Юрас не будет кривить душой, понимает, что Павел Северинец выигрывал эти праймериз. Ну, не об этом даже, не этом. Юрас достойно выступал. Я ездил с Павлом Северинцем по Брестской области, я видел, как выступали. Были поддержка и Юрася была и Павла Северинца. Но Павла Северинца, уже когда он сказал, что он сходит с дистанции, его арестовывают, садят в тюрьму, до сих пор не выпускают. Ковалькову вывозят на автомобиле КГБ, подвозят до границы КГБ, вручает ей рюкзачок, она переходит границу и становится во главе КС. Во главе КС становится. Первого и второго. И дальше что происходит? Когда ее раскусывает, показывает уже на всю страну, КС не находит в себе силы, чтобы избавиться от нее. Они не могут даже проголосовать и исключить ее из членов КС. Потому что я так слышал, по-моему, кто-то рассказывал из участников, нас не взяли в КС, нужно начнем с того. Мы не были в КС, была Ковалькова. И тем не менее сказали, что она, вот хочу спросить у Юрася, пользуясь случаем, сказала ли Ковалькова тогда на заседании, что если вы меня исключите, я уеду в Беларусь и расскажу, какие вы есть? Было такое, Юрась, или не было? Ну, на жаль, я такога не чуў. Можа быць, я не на ўсіх гэтых сустрэчах прысутнічаў, дзе яна мела магчымасць выказацца. Но добра, каб не вдавацца ў тыя дэталі, я скажу, што і тут гісторыя расставіла свае кропкі над і. То есть, ну, пытанне, дзе зараз Кавалькова. Почему КС не может найти в себе силы, такие умные люди, возглавляемые такими дипломатами, не могут выключить одного человека из партии? Не из партии, а из КС. Когда человек залетел, нужно признать это. Нужно проголосовать и освободиться. Никакого черного пиара на КС там не произвело. Как вы относитесь к тому, что нам с вами, когда мы придем в КС, и вам, и мне, и Латушке нужно будет принимать клятву белорусскому народу? Я думаю, што адказнасць на палітыках, якія праходзяць праз выбары, яна ўжо закладаецца сістэмай выбарчай. Таму што ў нармальных дэмакратыях, калі ты не выконваеш свае абавязкі, калі ты прыходзіш на падмане і пасля Робіш зусім нешта іншае, а не то, з чым шоў, но наступны раз ты просто не будзеш абраны. Это самая галоўная прысяга, якая ёсць в этой сістэме выбараў, бо все іншае, мы ведаем шмат людзей, які падпісвалі прыгожых паперак, абяцанкаў і так далей, бо я ў асяродку дэмакратычных сілаў з сярэдзіны 90-х і з тым жа Паўлам Севярынцам згаданым у свой час рабілі Малады фронт, я был яго намеснікам, адказны за рэгіёны, калі яшчэ Маладога фронту не было, толькі аргкамітэт. Ну, памятаю і бачыў вельмі шмат падпісаных папераў, але расстаўляе акцэнты выключна жыццё праз тое, што людзі сыходзяць з палітыкі, не маючы надалей падтрымкі грамадзян на выбарах, ну ці сваіх аднапартыйцаў на выбарах. Вот это самая галоўная прысяга. Юрась, вы ушли от ответа. Я Вы не ведаю зместа этого документа, таму я зараз не могу. Вы говорили, что мы должны ориентироваться на европейские страны. В европейских нормальных странах депутаты слагают присягу собственному народу. Они могут ее слагать. Ведаю пра прэзідэнтаў і штосьці пра дэпутатаў я падобнага не чуў. Ну, я азнаёмлюсь, может быть, я не все еще ведаю. То есть, если такая практика есть, вы согласитесь? Я думаю, что мы пагодзімся, гледзячы на змест, таму што часам замест прысягі падсоўваюць абсалютна пусты набор слоў, які нікога ні да чаго. Хорошо, Библия вам подходит? Вы же правый. Вы же правы, Библия для вас подходит? Паглядзім на змест і будзем прымаць рашэнне. Біблію, калі ласка, пакіньце царкве. Вот так. Я думаю, што цягнуць гэта в палітыку — гэта спроба маніпуляцыі на каштоўнасцях, якія падзяляюць веруючыя. Ну, калі вы чалавек верующий. Высшая демократия, американская демократия, на чем слагает присягу президент? Скажите, пожалуйста, вы тоже не знаете этого? Калі мы будзем в Амерыцы, будзем складаць прысягу адпаведна з амерыканскімі традыцыямі. Мы будуем Беларусь, якая мае плюралістычны падыход да розных пытанняў. Когда вы говорите о том, калькаваць тут штосьці, што хочацца камусьці калькаваць адзінаасобна. Когда вы говорите о том, что вы берете пример с европейской, из демократических стран для того, чтобы присвоить себе еще одну должность, вы берете пример. А когда мы говорим другой пример с европейской демократией, Добра, робім так. Прыходзім в КС, я прымаю прысягу на Біблію, вы галасуеце за легалізацыю аднаполых шлюбаў. Бярэм прыклады з дэмакратыі. Няма праблем. Пагаджайцеся. Трошкі неравнозначный обмен, по-моему. Какая связь? Ну, якая связь? Связь такая, что вы кажаце, что трэба кіравацца прыкладамі дэмакратычных краін. Вы же правые, вы же правые. Будем кіравацца прыкладамі ва ўсіх. Хопіць займацца дэмагогіяй. Калі ласка, я бы хотел пачуць нейкія пытанні, бо я просто уже губляю разуменне, что я тут раблю в этой перадаче. Тренировка, спадар Юрась, тренировка. Не, я таких прайшоў шмат трэніровак, у меня ў двары там шмат палітыкаў, таксісты таксама яшчэ ведаюць адказы на все пытанні. Ну, как-то хочется больш апеляваць да таго, што цікавіць нашы выбарцы, а не цікавіць какие-то прадстаўнікі вузкіх сваіх партыйных інтарэсаў. Ну, я ваш конкурент. Мы работаем за одно и то же, за цены, за голоса наших белорусов. Мы за это боремся. И мы хотим в лучшем свете Я не выглядеть. бачу. Я бачу размовы пра ўнутрыпартыйныя праблемы, пра нейкія прыклады з адных дэмакратый і непрыняццё прыкладаў з другіх дэмакратый. Ну, можа, вернемся да беларусаў. Можна в экспрэс-пытанні? Просто такія маркеры у нас прагучалі, якія цікавыя публіцы. Спадар Георгій, дык а вы што, супраць аднаполых шлюбаў? Певцы выступаюць, спяваюць там часам у стрынгах, зоркі знакамітыя, прафесіяналы. Вашае стаўленне? От дэмакратыю будзем будаваць. Аднаполыя шлюбы. Я христианский демократ, и моя христианско-демократическая позиция полностью соответствует тому, что написано в Евангелии. Поэтому я не супраць ничего, у меня вообще такого понятия нет, супраць чего-то. Я за то, чтобы в нашей жизни мы руководствовались Евангелием, и все то, что там написано, для меня является авторитет. А што пра аднаполыя шлюбы ў Евангелі напісана? В Евангелии написано против однополых? Не, што напісана датычна этого тонкага пытання ў Евангелі? Каждый человек, который есть, не в зависимости от того, кем он себя называет или кем он есть, ему нужно идти к Богу. Ему нужно личные отношения с Богом устанавливать и придерживаться тех ценностей, которые написаны в Евангелии. Возлюби ближнего своего, как самого себя, будь примером, будь хорошим семьянином и так далее, и так далее. То есть принципов, записанных в Евангелии, достаточно много, и поэтому мы должны придерживаться этого, на мой взгляд, это очень важно. Поэтому чего придерживаются другие люди, ну, которые живут рядом с нами и живут, это их право. И они придерживаются. Я придерживаюсь жизни по Евангелию, поэтому стараюсь таким быть. Конечно, это очень тяжело быть, придерживаться этих стандартов. Очень тяжело жить в нашем мире, в котором мы сейчас живем, но тем не менее, давайте будем просто придерживаться этого. Не, ну я вас правільна зразумеў, што вы выступаеце супраць аднаполых шлюбаў? Выступая супраць аднаполых шлюбаў? Так, ну вот, напрыклад, законопроект з'явіўся, легалізацыя Вот аднаполых шлюбаў. Вы будзеце як галасаваць? Я буду голосовать против. Спадар Юрась, а вы? Ну, мы не вырашаем это пытанне для Беларусі на сёння, а калі будзе такая магчымасць, я думаю, што пытанне можа быць вынесена на рэферэндум, альбо мы можам паглядзець на падтрымку тых сілаў, якія будуць лабіяваць это ў парламенце. Сам я супраць абмежаванняў у выбары людзей. Калі яны бачаць патрэбным жыць такім чынам ці іншым чынам, калі это не перашкаджае навакольным, не парушае правы іншых людзей. Тут размова пра правы, не пра нейкія перакананні, погляды на жыццё, там, то, што яны пачерпнулі з кніг, там, ці з нейкіх там гісторый, там, ад старэйшых пакаленняў ці ад яшчэ ад кагосьці. З прапаганды расійскага мира, там, ад каго заўгодна. Пытанне пра правы. Калі паводзіны людзей не перашкаджаюць правам іншых, яны маюць права на гэтыя паводзіны. Юрий, вы выскользнули, вопрос был в другом. Вы будете голосовать за однополые браки, за регистрацию однополых браков. Я сказал, что я буду голосовать против. А вы будете голосовать за или против? Я падтрымаю партнёрства паміж людзьмі, якое можна назваць таксама бракам, якое дае правы людзям, якія знаходзяцца ў партнёрскіх адносінах, незалежна ад іх. Означает ли это, что это позиция вашей всей Это вашей моя всей прыватная списа? пазіцыя. Да, это прыватная. Сёння было пытанне пра маю пазіцыю. Ну, дзякую вам за шчырыя адказы. У мяне апошняе пытанне ад звычайных людзей. Што вы прапаноўваеце зрабіць, каб у Беларусі стала лепш? Сёння такая фатальная сітуацыя. На мяжы вайны, можа быць, на мяжы знішчэння нашай краіны мы знаходзімся, прасвету не відаць. Што вы прапаноўваеце, каб стала лепш? Ну, во-первых, нужно нам всем меняться. Во-первых, нам нужно понять то, что нам наша беда, наша главная проблема — это не проблема одного или двух человек, это проблема советской, постсоветской идеологии. То есть то наследие, которое оставил в наших сердцах, в нашей стране, в наших судьбах совок, что мы называем совок, он произвел такие неизгладимые впечатления, что мы находимся на распутье, и мы не знаем, какой дорогой нам идти. Поэтому первое, что нам нужно, это избавиться от коммунистической, посткоммунистической идеологии. Второе, нам нужна солидарность. То, что делает блок «Солидарность», это маленькая-маленькая попытка соединить белорусские партии вместе для достижения конкретной определенной цели принесения выборов, демократических выборов в нашу страну. И третье, что нам нужно сделать, это нам нужно быть ближе и уважать интересы наших соседей. Никто у нас нет таких самых близких партнеров, как наши ближайшие соседи. Это Литва, это Польша, это Украина. Интерес к нашим соседям, уважение и взаимодействие с нашими соседями дадут для нас, во-первых, это экономический толчок, во-вторых, это даст нам экономическое развитие, в-третьих, это настроит нас в в другом векторе, векторе европейского взаимодействия. Это является основной нашей проблемой. Мы изолированы и стали изолированы сами, и пытаемся сейчас сказать, что нас изолировали. Мы сами изолировали себя от Европы. Нам нужно добрососедство. Поэтому три проблемы. Война в Украине, первая проблема. Вторая – отсутствие солидарности. Вторая проблема. И третья – это идеология, коммунистическая идеология, с которой нам нужно справиться, нам, идеологическим партиям. Спасибо. Удагонку можна я задам вам пытанне? Шмат Конечно. Помнікаў Леніну ў Беларусі, сотні ці нават больш за 1000, даруйце статыстыку, это выпала яна з галавы. Знос помнікаў Леніну, что вы про это думаете? Ленин и вся его команда, их место на свалке истории. И в прямом, и в буквальном смысле. Спадар Юрась. Што зрабіць, каб в Беларусі змяніла сітуацыя? Ну, пазбавіцца ад рэжыма Лукашэнкі і пазбавіцца ад ментальнай залежнасці ад Расіі. Тут, по-моему, это даволі проста, но это як у тым анекдоце, што сава не тактык, сава стратэг. Вот што зрабіць, каб пазбавіцца ад таго, што прыгнятае беларусаў як народ, як нацыю ўжо дзесяткі гадоў, а калі браць вот эту адносіны з Расіяй, то это уже і сотні гадоў нашай гісторыі. Дарэчы, пра што мой апанент не згадаў, калі пералічваў суседзей, што акрамя тых цывілізаваных уже еўрапейскіх краінаў ёсць яшчэ і абсалютна нецывілізаваныя. Тут асобная мусіць быць стратэгія ў дачыненні да іх выпрацавана. І у нас ёсць эта стратэгія. Мы разумеем, што ў Беларусі ніколі не будзе нармальна заможна дэмакратычнага жыцця і яна заўсёды будзе знаходзіцца пад пагрозай уцягвання войны, покуль у нас ёсць тыя стасункі, якія мы маем зараз з Расіяй. А як прыйсці да гэтага? Тут таксама ёсць адказ: быць больш актыўнымі. Так, мы разумеем, што велізарная колькасць праблемаў, страх, рэпрэсіі, пераслед людзей за любыя спробы нават не то што прыняць нейкі ўдзел, а падумаць, паглядзець у бок тых, хто зараз прадстаўляе дэмакратычныя сілы. Но тым не менш ёсць огромная колькасць беларусаў, якія ўжо пакінулі тэрыторыю краіны. І яны павінны несці падвойную адказнасць, на маё меркаванне, і за сябе, і за тых, хто застаўся, бо там вельмі часта ёсць іх сваякі, там іх ёсць знаёмыя, там ёсць тыя мясціны, у якія яны хацелі бы вярнуцца ўрэшце рэшт. А дзеля таго, каб это ўсё адбылося, трэба праяўляць актыўнасць, трэба артыкуляваць свае інтарэсы. І бліжэйшая магчымасць праявіць такую актыўнасць – это выбары ў Каардынацыйную раду, бо калі беларусы не прадэманструюць всяму свету, што яны гатовыя аб'яднацца і гатовыя удзельнічаць у выбарах, гатовыя падтрымліваць тых, хто выяўляе іх інтарэсы, то, напэўна, і астатняму свету будзе далёка не да беларусаў і не да іх праблемаў. То есть это все взаимосвязано. Это и есть ключ до решения белорусского пытання. А что будем делать с Лениным? Можете сабе забраць в огород, мне Ленин не патрэбны. Шаноўныя палітыкі, шчыра дзякую вам за ўдзел у гэтай праграме, зычым вам поспехаў на гэтых выбарах. Шаноўныя гледачы, рабіце высновы самыя, вы все самыя чулі. Я хачу яшчэ раз нагадаць, што выбары ў Каардынацыйную раду адбудуцца з 25 по 27 траўня. Спасылка, як галасаваць, мы размесцім пад гэтым відэа. Бяспечна гэта ці небяспечна, гэта ўжо, даруйце, вашая адказнасць. Да сустрэчы.